Зялёным гаёчку дубочек развіўся, жалеў сын матулю, пакуль не жаніўся. А як ажаніўся і стаў забываць пра родну старонку, пра старую маці. Ішоў сын дадому, маці жыта жала, і он ей сказаў здравствуй, і на промовчала. Ой, родная маці, што ты промовчала, а вот збілася, аж мать промовчала. Ой, родны саночак, я б то я мовчала, за горкамі слезамі цябе я не узнала. Хваціць табе, маці, так цяжка рабіці, паедзем у горад і будзеш там жыць. Чула, наверно, да? Приехала. Приехала в город мать да сына, а гордая невестка ей тут заявила: дети у нас большие, не будешь ходить, ковры дорогие, не будешь сорыть. Приедет дочка, будешь тем жить. Приехала мать приехала к дочке. І стала в куточку, і стала прасіць, памый мне сорочку. Не буду я мыць, не буду, нема дзе сушыць, ковры дарагія, не будзеш хадзіць. Уйдзеце вы, дзеці, Уйдзеце вы, дзеці, я вас гадавала, чаму я вам, дзеці, не любаю стала. Я ўсё вам падзяліла, вам што я імела, толькі памерці я ўсё не паспела. Корову Валеру, а хату Алине, а не корову Алине, а хату Валеру, сама собираюсь у дом простарела. Пора тебе, мать, в зеленый гаёчок, только не забудь покинь нам кошелёчок. А сын мой майором, дочка прокурором, а старенькой мати ночуй под забором. Три сады зелёна, у первом садочку я Юля куку. А в другим садочку салаешь обечек. А в третьем садочку сын с мамкой гукает. Ой, скажи ты, мамка, мне щирую правду, кто
тебе милейша у начвете. Сиронка, течушка, сиродная мамка, сиродная мамка. Не течушка, не жонка, а родная мамка, а родная мамка. Как помре течушка, горелки напьюся, горелки напьюся. Як помре жонка, другоя жанюся, другоя жанюся. Як помре мамка, слезами зальюся, слезами зальюся. Вот такая песня. Начало вспомнилось. Это ваш батька спевал? А? Ваш батька спевал, Тимати? Да, это песня старинная, да. Это в чистом поле «Три сады зеленых». Песня начинается. «Три сады зеленых», да. Да. Это оттуда моя пыльная затольная. Командовала фольклором нашим. Як я млада была, па грыбы пашла, за рабов дочей у чужий пир зайшла, за рабов дочей у чужий пир зайшла. В чужим пире загулялася, в чужим пире загулялася, домов істи не збиралася, домов істи не збиралася. Пятух пяїть, я й домов не йду, тух пяїть, я й домов не йду. Другі п'яїть, я й не думаю, другі п'яїть, я й не думаю. Зараз зайшла, я й домов пошла, зараз зайшла, я й домов пройшла. Ворочики відкриваються, воротики открываются, а и мой муж прочинается, и мой муж прочинается, и у меня он пытается, не он пытается. Где ж ты, стерва, до сих пор была? Ты, стерва, до сих пор была? Где так долго волочилася, что ща по пояс помочилася? Ай, мой милый, ты дурачился. Я с тобой всю ночь спала, и ты ко мне не творачился. Вот, война, всю ночь спала, вот так. Ну, он там торчит.
Бочки нават? Да, хто ва што гараз. Угу. А смецце не палілі на купалле, не? Не. Не? Мне вон ляжыць куча смецця, але жду, калі вецер адтуль, каб надзярыў люды мне, ішоў тады паліў. Угу. А на масленіцу што палілі? Ну, тоже чучалу робілі і палілі гэту чучалу. А толькі чучалу ці яшчэ нешта? Чучалу, ма чучалу, да. А ведьмы тут былі некія? Не такі? Было тут ведьмы, мы самі ведьмы. А, як гэта? Это у нас тоже вот собирала по деревне, ездил и камнями заглянул. Угу. Цікаво. На масленицу смецце так само не палили, не? Конечно, не. Толькі чучала і ўсё. І неслі. А сядзелі, а цяпер ужо нешта не сядзяць. А які яшчэ дні на паюць? Угу. А я ўчу тады. Угу. Ну хто прыдумаў самагонку? Хай у таго на галаве плеш. Гоніць жонка мяне з дому, хоць не піты і не еш. Я ўжо кляўся і бажыўся, што ў родболі не вазьму. І цвярозым спад лажыўся, нават цэлую зіму. Але потым хелы спадкусілі пад вясну. І пайшлі ў нас зноў манеўры, хто пад плот, хто пад сасну. Жонка кажа, пі ты дома, не бадзяйся абадзе. Я паслухаўся вядома, мо на людзі навядзе. Але дзе там? У неделю на снеданне хоць позвать сюду Кузьму. Так. У неделю на снеданне можна выпіць аднаму, але дзетам даў заданне хоць позвать сюды Кузьму. А Кузьма такі п'яню, алкаголік як не ёсць, шугане стакан як пугу. Не мігне, вось гэты гость. Дзень за днём грымяць стаканы, гэта вып'ем, зноў нам ем. Кум мой п'яны, я ўжо п'яны, а мы п'ем, усё мы п'ем. Жонка нібы ашалела і трашчыць як аўтамат, каб ляжаў ты акалелы, каб смалы напіўся гад. Пакасіліся тут дзеці, быццам я іх абакраў. Прападзі ты ўсё на свеце, зноў, як кажуць, перабраў. Кот і той зажмурыў вочы на мяне глядзіць не так. Ды здаецца, быццам хоча на мяне сказаць лайдак. Ды няўжо ж я з гэтай водкай буду мучыцца ўвесь век? Не, я буду напівацца, я таксама чалавек. Я чытаю многа, ды там што і выберу. Это пра врачэй. Каб давесці ўсё да ладу, дык дазвольце даць параду. Паўтараю раз каторы. Клініка не санаторый. Будь ты тоўсты ці худы, не трапляй, брато, туды. А патрапіў, дуй з палаты, на аўтобус, дый да хаты. І не апніся ты ў бальніцу, ні ў бараўляны, ні ў сталіцу. А лячыце болькі раны, дзе сунічныя паляны. Сунічныя паляны, сенакосны збор. Дзе гаючы звон крыніцы, далі-далі ад сталіцы. Лепей з добрай маладзіцы. Не баюся быць банальны, лашчыць вуха звон бакальны. Ён і мне таксама мілы, ну дык дай жа Божа сілы. А ў бальніцы, як у пасцы, вам дадуць там рознай трасцы,
і таблетак, і мікстуры, каб скарэй згуляць хаўтуры. Доктор дасць вам заключэнне, пацыенту не патрэбна больш лячэць. Старенькая птушка, не чырыкай пад акном, не будзі дачу. А на якую мелодыю гэта спяваюць? Ты просто это сам па сабе пяюся. Як калышыш рабён. Ну а вы як калысалі, як вы спявалі? Верабейка, верабей, шэренькая птушка, не чырыкай пад акном, не будзі дачушку. Дзякуй. Це для дзяцей. І ў вашым доме быў заўсёды добры лад. Гэта вы самі прыдумалі? Конечно.